Кніга прарока Ісаі, раздзел 28. Гора ганарыстаму вянцу п'яніцаў Эфраіма, ды звялай кветцы славы яго велічнасці, якія жылі наверсе вельмі ўрадлівай даліны, ап'янеўшы віном. Вось жа нехта ў Господа дужы і магутны, як буралом градавы, як ураган знішчальны, як навадненне хвалістых вялікіх водаў, і ён паваліць іх раптоўна на зямлю. Нагамі патаптаны будзе вянец пыхі п'яніцаў Эфраіма, а звялая кветка славы велічнасці яго, якая расце наверсе ўрадлівай даліны, як ранняя фіга перад жнівом, якую хто ўбачыць, зрывае рукою і зараз жа з'ядае. У той дзень Господ магуццяў будзе вянцом славы і дыядэмай велічнасці для рэшты свайго народа, і духам справядлівасці для таго, хто сеў судзіць, ды мужнасцю для тых, хто адкідае бітву аж да брамы. Насамрэч, і гэтыя таксама хістаюцца ад віна і ад ап'янення ківаюцца. Святар і прарок хістаюцца ад ап'янення, яны насмакталіся віна, ківаюцца ў ап'яненні, памыляюцца ў бачанні, цяляпаюцца ў час суда. Бо ўсе сталы поўныя ванітаў і бруду, так што нават месца больш няма. Каго такі будзе вучыць мудрасці і каму дасць разумець пачутае? Дзецям, аднятым ад грудзей, немаўлятам, аднятым ад малака. Бо прыказанне за прыказаннем, прыказанне за прыказаннем, правіла за правілам, правіла за правілам, крыху там, крыху там. Сапраўды вуснымі шапялявымі да языком чужым прамаўляць будзе да гэтага народа, якому гаварыў: гэта адпачынак, дайце супакой спрацаванаму. Ды не хацелі яны слухаць. І будзе для іх словам Господа прыказанне за прыказаннем, прыказанне за прыказаннем, правіла за правілам, правіла за правілам, крыху там, каб ішлі і валіліся назад, і разбіваліся, і каб трапілі ў пастку, і каб былі схоплены. Дзеля таго паслухайце слова Господа, вы, ашуканцы, якія валадарыце над маім народам, які жыве ў Єрусаліме. Вы сказалі: заключылі мы прымірэнне са смерцю і з апраметнай учынілі дамову. Калі ж надыдзе біч навалы, ён не дойдзе да нас, бо на ашуканства ўсклалі мы спадзяванне наша, ды ў мане схаваліся мы. Таму вось што кажа Господ Бог: вось я кладу на Сіёне вуглавы камень, выбраны і дарагі, угрунтаваны, і хто ўверыць у яго, не спатыкнецца. І ўстанаўлю закон за норму і справядлівасць за вагу, і град зруйнуе надзею ашуканства, а сховішча затопяць воды. Ваше прымірэнне са смерцю будзе знішчана, ды дамова ваша з апраметнай не ўтрымаецца. Калі надыдзе біч навалы, будзеце вы яму на стаптанне. Колькі раз пройдзе, будзе зносіць вас, бо будзе праходзіць кожную раніцу і днём, і ноччу, і будзе толькі жахліва ўсвядоміць гэтую вестку. Бо за вузкім будзе ложак, каб мог хто выцягнуцца, і надта кароткая накідка, каб мог хто прыкрыцца. Бо як на гары паразім стане Господ, як на лагчыне, што ў Габаоне, будзе гневацца, каб здзейсніць сваю справу новую, каб здзейсніць сваё дзеянне, сваё таямнічае дзеянне. А цяпер перастаньце кпіць, каб часам тужэй не зацягнуліся кандалы вашы. Чуў я рашэнне Господа, Бога магуццяў, знішчыць усю зямлю. Пачуйце вушамі і паслухайце голас мой, будзьце уважнымі і паслухайце аповесць маю. Ці ўвесь дзень араты арэ, каб пасеяць, барануе і праполвае сваю раллю. Ці ж калі зраўняе яе паверхню, не сее чарнушку і не рассыпае кмен. Ці не сее пшаніцу і ячмень, а полбу на ўзбоччы іх. Бо правільна настаўляюць яго, сам Бог яго вучыць яго. Бо не малоцяць чарнушкі піламі, ані па кмені не качаюць колам ад возу, але цэпам выбіваецца чарнушка, але кмен палкаю. А ці ж меліцца пшаніца? Пэўна, не вечна будзе яе малаціць малацьбіт, а не будзе цягаць па ёй колам ад воза, а не капытамі коней сваіх будзе таптаць яе. Але гэта выйшла ад Господа Бога магуццяў. Даў ён цудоўную параду, павялічыў мудрасць.